вёска Василишки, Шчучинский район, Гродзенская область, Республика Беларусь. Вось расказваюць панове, што калісьці даўным-даўно, ну, яшчэ калі вось над нашай зямлёю цмокі ляталі. Дык тут, кажуць, вось там стаяла гара была, вялікая гара, і там у гары ў пячоры жыў самы сапраўдны цмок. А з тога боку таксама была гара, і там на гары жыў Васіль разам са сваёй жонкай прыгажуняй. І вось аднойчы гэты паганы цмок загадаў Васілю, каб той сваю жонку прывёў да яго ў пячору. Але Васіль, панове, быў такі сапраўдны хлапец, он быў не як іншы, он быў як, ну, сапраўднага беларускага нораву. Васіль не зрабіў як іншыя, а ён ускочыў на свайго лятучага коня, вызваў цмока на бой, узняўся тут у неба, і пачалі яны вось над гэтым самым месцы, дзе я стаю, біцца. І вось біліся яны, і Васіль цмока перамог, і цмок упаў проста вунь там якраз у балота. А Васіль таксама, панове, он быў паранены. І вось дзе падала капелька крыві Васілёвай, там узыходзіла вось тут на зямлі кветачка. І кветак шмат у такіх узышло, і кветкі, кажуць, гэтай былі неверагоднай прыгажосці. І людзі гэтай кветкі пачалі зваць Васілішкамі. Кажу, што гэтыя кветкі і па сённяшні дзень тут бывае узыходзяць, але толькі ў той дзень, раз на год, калі была гэтая бітва, а дня таго, панове, вось я не ведаю. Ну, а вось вёска Васілішкі, якая з'явілася на тым самым месцы, ну, ось як з'явілася, так і стаіць, дзякуй Богу, і па сённяшні дзень, і запрашае ўсіх да сябе ў госці. Ну, так што, панове, заглянем і мы з вамі да іх. Да мной? Так все выйдет, что в одну минуту все развеется, как дым. Ошибки быть не может, я сам сегодня видел. Ты шла с другим, ты шла с другим. Так вот какая ты, а я дарил цветы, а я с ума сходил от этой красоты. Так вот какая ты, надежды и мечты ты подарила и разбила ты. У другой палове 17 стагоддзя вось тут у Васілішках адбыўся соймік шляхты лідскага павету. А гэтым, паважаны, можа пахваліцца не кожнае мястэчка. А вось у другой палове 18 стагоддзя, паважанае панства, вось тут у Васілішках старастай быў знакаміты паэт, кампазітар, мецэнат, гетман Вялікага княства літоўскага Міхал Агінскі. І вось Міхал Агінскі як не змагаўся супраць падзелу Рэчы Паспалітай, але гэты падзел адбыўся, і ў 1795 годзе Васілішкі ўвайшлі ў склад расійскай імперыі. У сярэдзіне 19 стагоддзя Васілішкі з'яўляліся цэнтрам воласці лідскага павета. У 1866 годзе у мястэчку было 244 дамы, у якіх пражывала 1841 жыхар. Былі касцёл, царква, сінагога, валасное праўленне, школа, у якой вучылася 86 вучняў, паштовая станцыя. Праз Васілішкі праходзіў гандлёвы шлях з Брэста ў Ліду, і гэта спрыяла развіццю мястэчка. Тут было аж 42 лаўкі і 10 піцейных дамоў, бровар, гарбарня, а кожную нядзелю праходзіў кірмаш. 1769 годзе на старым месцы, дзе стаяў драўляны касцёл, пабудавалі новы касцёл, вось гэты, які цудоўна захаваўся і па сённяшні дзень. Касцёл пабудавалі ў стылі позняга барока, і асвечаны быў у гонар Іоанна Хрысціцеля.
Пры канцы, панове, 19 стагоддзя ў мястэчку Васілішкі пражывала амаль 3000 чалавек. І большасць жыхароў гэта былі мясцовыя яўрэі. І вось на сённяшні дзень у Васілішках амаль не засталося гэтых дачок і сыноў ізраілевых. Але вось захаваліся тут яшчэ гэта вось старая сінагога і ў мястэчку самім некалькі жылых дамкоў. Stehst du bei meinem Fenster, lass mir sich überbeten, bis man wieder schönster. Lass mir sich überbeten, bis man wieder schönster. Вось расказваюць, панове, што калісьці вось тут у Васілішках жыў яўрэй, які мог рабіць розныя цуды. Ну і вось быў адзін такі год засушлівы. Ну вось скрозь дажджы, дарэчы, ішлі, а ў Шчучыне ў самім дажджоў не было. Сохла ўсё, не расло анічога. Ну і вось шчучынскія яўрэі прыйшлі сюды ў Васілішкі, значыцца, да гэтага Мойшы Саламонавіча. Ну прыйшлі да яго ды кажуць, што Мойшы Саламонавіч, у вас вялікая галава, вы вялікі розум маеце. Можа, вы зрабілі такі цуд, каб на Шчучыным дождж пайшоў, таму што высыхае ўсе. Ну а Мойшы Саламонавіч паглядзеў на ды кажа: не, не зраблю. Дык а чаму? Таму што вы не верыце. Як, Мойшы Саламонавіч, верым, верым. Не верыце. Таму што калі б вы верылі, дык вы ўзялі б з сабою парасоны, а вы прыйшлі без парасонаў. Не будзе вам ніякага дажджу.